Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін. На календары 20 мая, і мы пачынаем праграму з адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Цягам 2 дзён на тэрыторыі парку музея інтэрактыўнай гісторыі Сула разгарнецца фестываль ваенна-гістарычнай рэканструкцыі «Бітва 4 эпох», прысвечаны значным гістарычным эпохам Беларусі і войнам гэтых эпох – вікінгам, рыцарам Вялікага княства літоўскага, шляхце і беларускім уланам эпохі Напалеона. Падчас імпрэзы публіку чакае рэканструкцыя батальных сцэн, шэраг турніраў, інсцэніровак, выступленняў музыкантаў, танцораў і многае іншае. Да таго ж на тэрыторыі парка будзе дзейнічаць вялікі горад майстроў, дзе можна будзе пазнаёміцца з працай рамеснікаў падчас розных майстар-класаў. А ў аграгарадку Гальшаны Ашмянскага раёна сёння ўжо ў 8-й раз ладзіцца фестываль «Гальшанскі замак 2017». Дарэчы, гэтае месца наскрозь прасякнута легендамі. Дзякуючы гістарычнаму раману Владзіміра Караткевіча «Чорны замак Альшанскі», таямнічая слава Гальшан вядомая ва ўсім свеце. Традыцыйны фестываль збярэ аматараў аўтэнтычнай музыкі, рыцарскіх турніраў, народных рамёстваў і атмасферы сярэднявечнай культуры. Падчас фэсту пройдуць тэатралізаваныя паказы, конна-спартыўныя шоу, спаборніцтвы ў фехтаванні, майстар-класы па ганчарнай справе і кавальскаму рамяству, а таксама каларытнае фаер-шоу. Апроч таго, выдатным падарункам усім гасцям фестывалю стануць выступленні фолк-калектываў. Працягваюцца вандроўкі і каманды праграмы «Наперад у мінулае» па нашай краіне. Падчас чарговай фальклорнай экспедыцыі творчай групы быў запісаны абрад Юр'я у вёсцы Вязі Асіповіцкага раёна. Гісторыя, легенды, паданні, традыцыі, песні гэтага рэгіёна будуць прадстаўлены ў чарговым выпуску перадачы. Новую сучасную версію абрадавай песні выканае Дарыя. «Наперад у мінулае» заўтра ў 11:40 на тэлеканале «Беларусь-3». Малыя, гуляйце, девак абдымайце, вох-люлі, девак абдымайце. На чарзе інфармацыя пра цікавыя падзеі замежжа. Нядаўняе адкрыццё перуанскіх археолагаў можа праліць больш святла на жыццё прадстаўнікоў імперыі інкаў. Навукоўцы даследавалі піраміду, выяўленую ў цэнтры краіны ў раёне Кальехон де Уайлас. Раней гэта месца лічылася проста прыродным узгоркам. Яно было пакрыта густой расліннасцю. Сёння археолагі прыйшлі да высновы, што гэтая даліна іграла больш значную ролю ў жыцці інкаў, чым лічылася раней. Навукоўцы мяркуюць, што піраміда пабудаваная ў стылі ушну. Гэта значыць, мае усечаную вяршыню. Мы знаходзімся ў той частцы, дзе інкі або мясцовыя кіраўнікі праводзілі рэлігійныя цырымоніі для ўсіх прадстаўнікоў грамадства. Піраміды ушну былі важным адміністрацыйным і рэлігійным цэнтрам імперыі інкаў. Яны служылі месцам для ахвярапрынашэнняў. Магчыма, іх выкарыстоўвалі і з іншай мэтай. Піраміды ушну заўсёды знаходзіліся ў цэнтры, таму што ігралі важную ролю ў фарміраванні ідэалагічнага панавання, а таксама выкарыстоўваліся для астранамічных назіранняў. На месцы раскопак археолагі таксама выявілі вырабы з керамікі часоў дакалумбавай культуры рэкуай. Акрамя таго, тут знаходзіцца каменная вежа, збудаваная за 1000 гадоў да з'яўлення інкаў у гэтым рэгіёне. Далей вернемся ў беларускую сталіцу, дзе сёння знатакоў мастацтва чакае унікальны паказ. Фільм-выстава «Сад мастака. Амерыканскі імпрэсіянізм» брытанскага рэжысёра-кінадакументаліста Філа Грабскі. У краіне, што перажыла працэс імклівай урбанізацыі, развіццё імпрэсіянізму было цесна звязана з садоўніцтвам, якое захоўвала прыроду ў яе першапачатковым выглядзе. Пераймаючы ўплыў такіх мастакоў, як Рэнуар і Мане, амерыканскі імпрэсіянізм, тым не менш, праклаў уласную сцежку ў свеце мастацтва. Падчас прагляда фільма гледачам прапануецца вандроўка па маляўнічых месцах Амерыкі, Великабрытаніі і Францыі, а таксама экскурсія па аднаму з першых музеяў амерыканскага імпрэсіянізму. На музычную камедыю «Хітрыкі ханумы» Аўксенція Цагарэлі ў пастаноўцы мастацкага кіраўніка тэатра Сергея Кавальчыка сёння запрашае Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Максіма Горкага. Гэта яркі, музычны, маляўнічы спектакль пра сваццю хануму, якая ніколі не сумуе і вызначаецца надзвычайнай прадпрымальнасцю. Усё ў лепшых традыцыях вялікіх касцюміраваных спектакляў. Багатыя дэкарацыі і сцэнічныя строі, шмат гумару, музыкі і танцаў, а ў дадатак грузінскі каларыт. І яшчэ пра цікавыя культурныя падзеі беларускай сталіцы спяшаюцца праінфармаваць нас нашы мінскія карэспандэнты.
Не паспеў скончыцца тыдзень моды, як услед яму прайшоў рэспубліканскі фестываль моды і фатаграфіі «Млын моды». У 16-й раз ён даказвае, што беларуская мода ёсць, што яна мае запатрабаванне на еўрапейскай прасторы і з кожным годам усё больш набывае свае аўтэнтычныя формы. Фінал фэшн-конкурсу ўключыў паказы лепшых дызайнераў Беларусі і куцюр'е-пачаткоўцаў з амбіцыёзнымі ідэямі. Спачатку арганізатары атрымалі эскізы 450 калекцый, 100 з якіх трапіла на подыум. Фестываль прайшоў па намінацыях «Школа моды», «Майстар моды», «Фота», «Мадэль-дэбют», «Топ-мадэль» і «Майстар стылю». У журы «Млына моды» замежныя фэшн-эксперты і дызайнеры з Іспаніі, Латвіі, Польшы, Расіі і Украіны. Усе яны дзівіліся, як у такой невялікай краіне месціцца такая колькасць модных плыняў, густаў. Усе калекцыі розныя па сродках увасаблення і стылю. Наталья Касова прадставіла свой погляд на вядзьмарак пусткі, а Марыя Кучынская на вясковыя зарніцы. Настасья Лёшка показала стылёвы грын-пойнт, а Паліна Манчак – пяшчотная лолі-попс. Увогуле цяпер яны 15 пераможцаў, заканадаўцы беларускай моды. Хутка гуру стыля прымуць удзел у міжнародных творчых майстэрнях, пазнаёмяцца з вядучымі школамі моды і пакажуць свае калекцыі на міжнародных пляцоўках. Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа сёння прадстаўляе спектакль «Каралева прыгажосці з Лінена». Пастаноўка створана паводле п'есы сучаснага ірландскага драматурга Мартина Макдонаха. У ёй пераплятаюцца дзве тэмы – іміграцыя і адносіны бацькоў і дзяцей. А галоўнымі персанажамі выступаюць старая бездапаможная маці і адзінокая няшчасная дачка. Тэмперамент гераінь перавышае ўсе магчымыя межы, таму іх адносіны больш нагадваюць кадры з баевіка, чым зносіны блізкіх людзей. Спектакль увасобіла на сцэне актрыса Коласаўскага тэатра Ірына Цішкевіч. Як заўсёды, у нядзельным эфіры «Беларусь-3» легенды беларускай сцэны. Увазе тэлегледачоў прапануецца знаёмства з лепшымі пастаноўкамі як з фонду белтэлерадыёкампаній, так і з самымі новымі тэлеверсіямі тэатральных дзействаў. Заўтра не прапусціце спектакль Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага «Макбет» паводле аднайменнай п'есы Уільяма Шекспіра, зняты ў 1988 годзе. Рэжысёр пастаноўкі Барыс Луцэнка. Галоўныя ролі ў спектаклі выконваюць Расціслаў Янкоўскі і Наталья Чамадурова. Телеспектакль «Макбет» завтра в 14:25 на Беларусь-3. Мы только люди. Да, в списке вы считаетесь людьми, как гончие, борзые, волкодавы и прочие считаются у нас собаками, однако есть различия. У Гродзенскім абласным драматычным тэатры сёння паказваюць прэм'ерны спектакль «451 градус па Фарэнгейту» паводле аднайменнага навукова-фантастычнага рамана антыутопіі Рэя Брэдберы. Закранутыя ў творы праблемы амаль паўстагоддзя таму дагэтуль не страцілі сваёй актуальнасці. Як выжыць чалавецтву пад прыгнётам машын, зараз гэтай гісторыі ўжо не здаецца гульнёй уяўлення. Сваё бачанне аповесці Рэя Брэдберы прадставіў на гродзенскай сцэне рэжысёр Геннадзь Мушперт. Для аматараў музыкі заўтра ў канцэртнай праграме выхаднога дня «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду юбілейны вечар народнага артыста Беларусі, кампазітара Сергея Картэса, прысвечаны 80-годдзю маэстра. Лепшыя творы кампазітара, які ўпершыню прэзентаваў у айчыннай музыцы іспана-лацінскую тэматыку, а таксама адкрыў беларускае опернае мастацтва для еўрапейскай публікі, можно пачуць завтра у 18:05 на Беларусь-3. Я благодарен Богу, что мне дали возможность дожить до этого и дожить, думая о том, что я хочу еще работать, потому что голова у меня работает гораздо лучше, чем многие. Наступная імпрэза адрасавана юнай аўдыторыі. У гомельскім цырку зараз пануе сапраўдная казка, здольная здзівіць як маленькіх, так і дарослых гледачоў. Там цыркавая арэна ператварылася ў сапраўдны велізарны фантан. На працягу ўсяго прадстаўлення чароўны фантан змяняе свой колер у такт музыкі, стварае струменьчыкамі вады дзіўныя ўзоры і выконвае загадкавы танец вады. Цудоўныя вадаспады, захапляльныя трукі, відовішныя дрэсуры і цудоўны клоунскі гумар – не прапусціце і вы шоу гіганцкіх фантанаў у гомельскім дзяржаўным цырку. Праект «Мастак і горад», які ўжо 6 гадоў радуе мінчан і гасцей сталіцы выставамі рэпрадукцыі лепшых майстроў, зноў разгарнуўся на плошчы Якуба Коласа ў Мінску.
Сёлетняя экспозиция упершыню аб'яднала адразу 35 беларускіх жывапісцаў. Сярод удзельнікаў выставы такія аўтары, як Леонид Хобота, Владимир Савич, Анатоль Барановскі, Зоя Літвінава і многія іншыя. Творы, якія выстаўлены ў рамках праекта «Залатая калекцыя беларускага жывапісу», шырока прадстаўляюць наведвальнікам свет беларускага мастацтва. Дзяржаўны літаратурны музей Янкі Купалы запрашае на юбілейную выставу беларускай песні «Уладар», прысвечаную 135-годдзю з дня нараджэння Янкі Купалы. Экспазіцыя створана на аснове калекцыі аўтографаў песняра і прадстаўляе новы погляд на яго творчасць. Да таго ж на выставе прадстаўлена частка арыгінальнай рукапіснай спадчыны Янкі Купалы, якая зберагаецца па-за межамі Беларусі. Выставачны праект беларускай песні «Уладар» стаў асновай інтэрактыўных праграм падчас міжнароднай акцыі «Ноч музеяў», якая, дарэчы, пройдзе сёння ўвечары. А ў музеі Дом Ваньковічаў культуры і мастацтва першай паловы 19 стагоддзя ў рамках ночы музеяў «Чароўная ноч у Ваньковічаў» пройдзе творчы вечар «Музыка для вас» з удзелам салісткі беларускай эстрады Жанны Піваваравай, аўтара-выканаўцы, дыпламанта конкурсу аўтарскай песні імя Владимира Высоцкага Сергея Міклашэўскага і акцёра тэатра і кіно кампазітара Анатоля Длускага. На канцэрце прагучаюць папулярныя песні рускіх і беларускіх кампазітараў, а таксама аўтарскія творы. Безумоўна, галоўнай культурнай падзеяй гэтага тыдня ў многіх краінах свету стала вялікае свята для прыхільнікаў высокага мастацтва – міжнародная імпрэза «Ноч музеяў». Амаль усе беларускія музеі падрыхтавалі свае арыгінальныя праграмы для гасцей. А вось чым будзе здзіўляць нацыянальны мастацкі музей, зараз даведаемся ад гостя нашай праграмы. Дмитрий, здравствуйте. В этом году наша страна в 13-й раз присоединяется к международной акции «Ночь музеев». И именно Национальный художественный музей стоял у истоков ее организации в нашей стране. Каждый год, наблюдая такие огромные очереди в храм искусства, можно ответить на вопрос, а зачем музеи в наш век современных технологий? Музей – это институция, в которой можно увидеть произведение живьем. И я думаю, каждый из зрителей, который бывал в музее, может подтвердить мои слова, что восприятие произведений искусства живьем и на экране гаджета – это две абсолютно разные вещи. А как бы вы объяснили интерес посетителей к музеям именно в эту ночь? Ведь экспозицию можно посмотреть и в обычный день. Это тренд. Современный мир живет трендами, марками, которые говорят тебе о том, что ты, в общем-то, на гребне волны. Ты модный, ты образованный человек, и побольше бы таких трендов. Обусловлена любовь к этому вечеру влиянием СМИ и массовой информации. 13 лет назад, когда вы начали организовывать «Ночь музеев», вы опирались на европейский опыт, либо шли своим путем? Опыт предшествующих ночей музея, он очень важен. Дело в том, что удивить посетителя, который бывал в прошлом, позапрошлом году, или тот, кто посещает все ночи музея, он много чего видел. И поэтому с каждым годом кураторам акции все сложнее. И мы, безусловно, подсматриваем за музеями европейскими, следим за общей тематикой и смотрим, а что же было у них в предыдущую ночь, да, что же можно перенять. Белорусский зритель, наверное, бы удивился, посетив Европейский музей, что там уделяют меньше внимания всевозможному интерактиву. То есть делают акцент в основном на экспозиции. Наш зритель любит не только смотреть, а любит петь, танцевать в музее. Поэтому мы через всевозможные формы пытаемся обратить его внимание и на холст. В этом году «Ночь» в Национальном художественном проходит под девизом «Игра в классике» либо «Отказ от строгой геометрии». Название книги Картасара продиктовано было тем, что ты можешь выбрать схему не последовательно прочтения глав, а перелистывание книги от 3 к 48, к 79, ко 2, возвращаясь к главе. Тем самым автор предлагает посмотреть на это произведение с разных сторон. То же самое мы хотим предложить и зрителю. Кто-то может смотреть в этот вечер только произведение искусства. Ты можешь не обращать внимания на живопись и прийти в этот вечер с друзьями для того, чтобы заняться интерактивным мультимедийным рисованием, либо для того, чтобы в абсолютной темноте побродить по залам музея с фонарем. Ты можешь рисовать, ты можешь слушать музыку, участвовать в квестах, викторинах, а ты можешь третьим пойти путем. Ты можешь это все совместить. Дмитрий, спасибо вам большое и до встречи на Ночи музеев. І
гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».